Што адбылося на беларускай атамнай электрастанцыі? Пра што папярэдзілі беларусаў, а таксама якую чыноўніцу не парадавалі апошнія заявы Лукашэнкі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сенсацыйнае фота і сапраўдны дакумент эпохі Лукашэнкі. Палітвязень змог зрабіць селфі проста ў камеры СІЗА на Валадарцы. Здымак паказаў грамадзянін Латвіі Дмітрый Міхайлаў, які быў вызвалены 21 чэрвеня разам з Ціханаўскім і іншымі палітычнымі зняволенымі. Вязням забаронена праносіць тэлефоны ў СІЗА і калоніі, таму гэты здымак сапраўдная рэдкасць. Дзяржаўныя тэлеканалы часам, канешне, наведваюць гэтыя установы, але паказваюць у кадры прыхарошаную карцінку. Тут жа бачны побыт вязняў без прыкрас, трох'ярусныя ложкі, куча металічных кубкаў і тэлевізар. Як піша сам Міхайлаў, тэлефон у СІЗА ён змог неяк атрымаць праз сілавікоў і захоўваць яго ажно пару месяцаў. Загадкавыя праблемы з'явіліся на беларускай атамнай электрастанцыі. Яе другі энергаблок адключылі пасля таго, як спрацавала сігналізацыя. Такі сігнал паведамляе аб адхіленні ў працы сістэмы астуджэння генератара няядзернай часткі блока. Беларускае міністэрства энергетыкі супакойвае, цытата: «Сітуацыя штатная і не ўяўляе пагрозы бяспечнай эксплуатацыі станцыі. Радыацыйны фон на АЭС і ў зоне назірання не змяніўся. Электразабеспячэнне спажыўцоў не парушылася. Цяпер на энергаблоку вядуцца дыягнастычныя працы». Канец цытаты. Тут нагадаем, што другі энергаблок беларускай атамнай электрастанцыі запрацаваў 1 лістапада 23 года, але ўжо ўлетку 24-га прайшоў яго планавы рамонт. Тады ж выданне Bloomberg пісала пра пэўныя праблемы з энергаблокам, але беларускі бок абвяргаў такую інфармацыю. У канцы ж мінулага года прастойвалі і не працавалі абодва энергаблокі, але тады беларускія ўлады хавалі гэта да апошняга, і афіцыйныя паведамленні з'явіліся толькі тады, калі інфармацыю агучылі незалежныя журналісты. Страшнае папярэджанне беларусам. У Ельску, што на Гомельшчыне, выпусцілі рэкамендацыі для мясцовых жыхароў, што рабіць, калі яны знайшлі беспілотнік. Там адзначаецца, што дроны, цытата, разбіваюцца ў выпадку паспяхова дасканалай атакі альбо пры працы сродкаў супрацьпаветранай абароны. І нават пасля прызямлення беспілотнікі могуць быць небяспечныя. Чалавеку, які знайшоў дрон, рэкамендуюць паведаміць пра знаходку ў міліцыю і абавязкова назваць сваё імя і прозвішча. Таксама настойліва рэкамендуецца не рабіць фота беспілотніка і па магчымасці не дапускаць да яго іншых асоб да прыезду аператыўных службаў. Акрамя таго, забараняецца тэлефанаваць па мабільным тэлефоне каля знойдзенага дрона. Тут нагадаем, што паводле выдання «Флагшток» за мінулы тыдзень з 7 па 13 ліпеня зафіксавана не менш за 59 залётаў расійскіх дронаў у Беларусь, і гэта рэкордная колькасць. Для параўнання, за ўвесь чэрвень было зафіксавана 17 такіх выпадкаў, у папярэднія месяцы яшчэ менш. Раней намеснік міністра ўнутраных спраў Мікалай Карпянкоў адкрыта казаў, што ў Беларусі практычна кожны тыдзень падаюць дроны, якія даводзіцца размініраваць. Лукашенка не парадаваў Вольгу Чамаданаву. На сваёй апошняй нарадзе ён нечакана назваў дзяржаўныя прафсаюзы самай магутнай арганізацыяй у Беларусі. Я очень хотел бы, чтобы профсоюзы наши были мощные организации. Они сейчас являются, наверное, самой мощной партийной организацией и котируются в своем организационном плане выше любой партии, которая у нас существует. І гэта цікава, бо 2 гады таму лукашэнкаўцы стварылі самую вялікую праўладную партыю пад назвай «Белая Русь». Цяпер ёй кіруе былая міліцэйская прэс-сакратарка Вольга Чамаданова. Але ж навошта гэта было Лукашэнку да канца незразумела. Нейкай важнай ролі гэтая партыя так і не мае. Яе кіраўнікі, што мінулы Олег Романаў, што цяпер Чамаданова, таксама не з'яўляюцца нейкімі моцнымі гульцамі ў сістэмы ўлады. Сам жа Лукашенка падобна захоўвае пэўны недавер да партыі і аддае перавагу дзяржаўным арганізацыям, нават такім дэкаратыўным, як дзяржаўныя прафсаюзы. Дзікія просьбы чыноўнікаў і Рыгора Азаронка. Кіраўнік Ліды Александр Вярсоцкі заклікаў сілавікоў не спыняць палітычных рэпрэсій. На пашыранай нарадзе ў мясцовай міліцыі ён падзякаваў сілавікам за 2020 год і заявіў, цытата: «Ёсць такі дэвіз: не забудзем, не даруем. Мы не можам дараваць тым людзям, якія тады хацелі перакуліць нашу краіну. Праца праваахоўных органаў у гэтым кірунку ідзе планамерна і па гэты дзень. Не спыняйцеся». Канец цытаты. Працягваць расправы над беларусамі заклікаў і
Георгій Рыгора Заронак. Прапагандыст надрукаваў у дзяржаўнай газеце «Мінская праўда» крыважэрную калонку. Ён піша, што выбачаць апанентаў нельга і з тымі жа словамі «не забудзем, не даруем» заклікае сілавікоў не спыняць рэпрэсій, а толькі ўзмацняць іх і дзейнічаць бязлітасна. Тым часам іншых чыноўнікаў адправілі касіць траву. Праз недахоп кадраў у камунальных службах Гомельшчыны да працы з газанакасілкамі пачалі прыцягваць чыноўнікаў. Так, напрыклад, у Чачэрску касіць адправілі работнікаў Цэнтру па забеспячэнні дзейнасці бюджэтных арганізацый райвыканкама, прычым касіць давялося разам з чальцамі сваіх сем'яў. Газета райвыканкама падала навіну ў савецкім духу, быццам чыноўнікі самі папрасіліся на неўласцівую для іх працу. У тым жа рэпартажы адзначаецца цытата, што нават дэлікатна жаночыя рукі упэўнена кіравалі газонакасілкай. А ў Бабруйску новую газонакасілку пратэсціраваў асабіста мэр горада Максім Гурын. Свае пакатушкі чыноўнік скончыў пафаснай заявай, цытата: «Гэтая газонакасілка цяпер будзе служыць на карысць нашага горада». Чыгуначнік з Баранавічаў выправіўся ў плаванне па вуліцах горада. Учора падчас вялікай залевы змыла фігуру з нядаўна адкрытай экспазіцыі, прысвечанай прысваенню Баранавічам звання горада працоўнай славы. Падарожжа скульптуры па вуліцах добра павесяліла мясцовых жыхароў. Павесяліў народ і кішэнны лукашэнкаўскі дэпутат Олег Гайдукевіч. Яго парады моладзі выклаў у тык-ток-блогер Ягор Яснікаў, і ў сваёй прамове Гайдукевіч нечакана цытуе Бэтмена. Каждое утро проснулся, начинаешь сначала. Каждый день борьба. Какие навыки и качества характера мужчине помогают достигать успеха? Бэтмен. Все смотрели. Да. И Бэтмен там сказал такую фразу: приемы ничто. Сила воли все. То есть сила воли каждый день. Многие считают, что достигнуть успеха невозможно без каких-либо связей или без богатых родителей. Могут испортить богатые родители жизнь и связи. Надо каждый день бороться. Мужчина для этого создан. Але у каментарыях дэпутату уцёрлі нос і нагадалі, што сам Гайдукевіч атрымаў сваю дэкаратыўную ліберальна-дэмакратычную партыю ў спадчыну ад бацькі, а яго штодзённая барацьба – гэта хутчэй імітацыя дзейнасці, а не рэальная палітыка. Дзіўная трагедыя адбылася ў Віцебску. Там нежывой знайшлі дачку былога намесніка начальніка абласнога ДАІ Олега Косава. Таццяну Гудзелеву шукалі 2,5 гады, і цяпер яе нежывое цела вылавілі з Двіны. Жанчына знікла яшчэ ў студзені 23-го года проста пасля працоўнага дня, прычым сама яна, як і бацька, пайшла па лініі сілавікоў. Гудзелева была супрацоўніцай папраўчай установы адкрытага тыпу нумар 11, якую ў народзе называюць хіміяй. Што канкрэтна здарылася з жанчынай і чаму яе цела знайшлі толькі цяпер, будуць высвятляць следчыя. Фаварыт Лукашэнкі знайшоў нечаканую праблему ў Беларусі. Сумна вядомы сенатар-бізнесмен Дмітрый Баскаў звярнуў увагу на праблемы з хакеем у рэгіёнах. Маўляў, дасягненняў няма, вертыкаль падрыхтоўкі спартсменаў выбудаваная кепска, а некаторыя дзіцячыя трэнеры і ўвогуле адкрыта кажуць, што не маюць перспектыў. Асабліва дасталася хакеістам Гродна, і па выніку Баскаў загадаў, што працаваць трэба лепш. Ціхая бяда. З пачатку сезона патанулі 44 беларусы, трое з якіх дзеці. Нярэдка да трагедыі з малымі прыводзіць бяспечнасць дарослых. Напрыклад, у Віцебску 7гадовае дзіця на беразе невялікага штучнага вадаёма выпусціла ў ваду сваю цацку. Пры спробе яе дастаць малы зваліўся і патануў. Як высветліла следства, пакуль бацька займаўся сваімі справамі, хлопчык разам з сябрамі пайшоў на суседні ўчастак, дзе і здарылася бяда. Наперад у мінулае. На дзяржаўным тэлебачанні агучылі прапанову асобнага навучання хлопчыкаў і дзяўчынак. Па СТБ пра гэта загаварыў актывіст Аркадий Розбаш. Мы предлагаем разделить девочек и мальчиков в разные классы в одной школе. Только на уроки. А теперь вот аргументация. Почему? Парни не отвлекаются на девушек, не дергают за косы, а слушают о том, что говорит учитель? Причина в чем? Конечно, потому что они не отвлекаются друг на друга. Мы же все, наверное, здесь присутствующие понимаем, что когда мы в 7-летнем возрасте приводим девочек и мальчиков и замешиваем их в микс,
то девочки на 2 года психологически, физиологически старше мальчиков. В чем трагедия? Мы помещаем в конкурентную среду заведомо более зрелых девочек с заведомо менее зрелыми мальчиками. Ни те, ни другие опыта своего поведения и во что оно выльется дальше не имеют. Поэтому ведут себя естественным образом. Мы предлагаем пару-тройку школ в Минске. Технология перевода на девочек и мальчиков у нас есть. Мы знаем, как это сделать. Гэтыя ідэі належаць савецкаму і расійскаму вучонаму Уладзіміру Базарнаму, чые метады вельмі падабаюцца прарасійскім актывістам у Беларусі. Раней прыхільнікі Базарнага ўжо патрабавалі ўвесці асобнае навучанне ў беларускіх школах, але Мінадукацыі заявіла, што такога не будзе. Сілавікі працягваюць займацца чыноўнікамі і кіраўнікамі прадпрыемстваў. Цяпер бяссменнага кіраўніка рэчыцкага завода нечакана выправілі на пенсію на фоне крымінальных спраў. Гаворка ідзе пра беларускі газапераапрацоўчы завод і яго дырэктара Сергея Пашкова, які ўзначальваў важнае прадпрыемства ажно 17 гадоў. Яшчэ нядаўна ён раздаваў інтэрв'ю і расказваў пра перспектывы завода, а цяпер яго нечакана адправілі на заслужаны адпачынак. Як мяркуе выданне «Флагшток», гэта адбылося на фоне карупцыйных скандалаў і крымінальных спраў у дачыненні да работнікаў прадпрыемства. Раней сілавікі казалі пра затрыманне як мінімум 3 начальнікаў. Па інфармацыі журналістаў, гаворка ішла якраз пра завод пад кіраўніцтвам Пашкова. Дорага, багата, па-беларуску. У Мінску прадаюць кватэру за $3 мільёны. У кватэры ўсё аформлена максімальна пафасна. Там ляпніна, золата і нават скульптуры. Знаходзіцца гэтая кватэра ў самым цэнтры сталіцы, непадалёк ад плошчы Перамогі. Плошча жылля складае 280 квадратных метраў. Унутры прасторны хол, гасцінная, сумешчаная са сталовай зонай, асобная кухня, таксама 2 спальні з уласнымі санвузламі, гардыробнымі, кабінет, пакоі для прання, зоны для персаналу і тэхнічныя памяшканні. І вось за ўсё гэта просяць 9 мільёнаў беларускіх рублёў, альбо амаль $3 мільёны ў далярах. Памерла беларуская пенсіянерка, якая стала зоркай інтэрнэту. Гаворка ідзе пра Зою Барысюк, удзельніцу народнага дуэта «Зоя і Валера». Вядомасць прыйшла да дуэта выпадкова, калі нехта са сваякоў выклаў на YouTube песню расійскай спявачкі Алены Ваенгі ў іх выкананні. Ролік хутка стаў вірусным і набраў мільёны праглядаў. Да не важно, что ты сказал, ну ведь не важно что, а как. А я тебя услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, я засну. У рэпертуары спявачкі былі і народныя беларускія песні, і папулярныя сучасныя, і некаторыя Зоя нават пісала сама. На піку славы дуэт неаднаразова ездзіў у Маскву на тэлешоу НТВ і Першага канала. Пра іх здымалі фільмы, бралі інтэрв'ю, а таксама запрашалі на святы і канцэрты. Цяпер Зоі Барысюк не стала на 80-м годзе жыцця. Сумная і паказальная гісторыя з Брэсцкай вобласці. Там, замест таго, каб вырашаць праблему, чыноўнікі прыдумалі, як прыкрыць сваю безгаспадарлівасць. І цяпер замест аднаўлення касцёла ў маёнтку Ажэшкаў шукаюць тых, хто дапаможа пазбавіць будынак ахоўнага статусу. Заяўку на падрыхтоўку заключэння на пазбаўленне статуса гісторыка-культурнай каштоўнасці руін касцёла Святога Духа ў Язвінах заўважыла на сайце дзяржаўных закупак выдання «Католік Лайф». Прычым яшчэ ў верасні 24 года Драгічынскі райвыканкам паведаміў пра намер захаваць помнік архітэктуры, для чаго неабходна было правядзенне кансервацыйных работ. Тады ж быў адкрыты спонсарскі рахунак для пералічэння сродкаў на кансервацыю гістарычнага помніка. На сайце дзяржаўных закупак ёсць заяўка на правядзенне тэхнічнага абследавання касцёла з мэтай далейшай кансервацыі аб'екта. Але, відаць, кошт кансервацыйных работ касцёла, які вісіць на балансе мясцовага сельсавета, не задаволіў чыноўнікаў, і яны выбралі найпрасцейшы шлях. Няма помніка, няма і праблем. Гэта хлеб ці клей? У тыктоку з'явілася відэа, на якім жанчына разразае хлебную цаглінку ад ляхавіцкага спажывецкага таварыства. Тое, што яна паказала ў кадры, мякка кажучы, здзіўляе. Там суцэльная, непрапечаная ліпкая маса. Як гэта часта бывае, відэа выклікала вялікі розгалас і затым было выдаленае.
Беларуска пры дапамозе народных метадаў вырасціла гіганцкую трускаўку. Выглядае гэты ўраджай вось так і важыць ажно 173 з паловай грамы. Гаспадыня падзялілася сакрэтам. Падчас пасадкі трускавак яна кладзе ў лункі кветкі аксамітак, бо іх пах адпалохвае шкоднікаў і сілкуе карнёвую сістэму. А пасля вясновых замаразкаў жанчына падкарміла трускаўкі растворам малака, вады і дражджэй. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.